Александр Лукашенко зноў выступіў з гучнымі заявамі на адкрыцці паліклінікі. Ён сцвярджаў, што Мікалай Статкевіч нібыта планаваў выбухі і хацеў забіць прэзідэнта. А таксама, што ЗША нібыта прыслухоўваюцца да яго, ваюючы з Іранам. Тым часам медыі паведамляюць пра новы элемент магчымай угоды паміж Вашынгтонам і Менскам. Гаворка пра пастаўкі нафты і ролю Беларусі ў рэгіянальнай энергетычнай схеме. Паводле Лукашэнкі, Статкевіч нібыта сам вярнуўся ў Беларусь з мяжы, але вядома, што палітык быў прымусова вывезены, адмовіўся пакідаць краіну, пасля чаго быў затрыманы і зноў трапіў у турму. Менавіта там у яго здарыўся інсульт. Паралельна становіцца вядомай пра іншае рашэнне ўладаў. Пашпарт нобелеўскага лаўрэата Алеся Бяляцкага прызналі несапраўдным. На гэтым фоне ўзнікае галоўнае пытанне: ці можа Менск, праводзячы такую ўнутраную палітыку, разлічваць на рэальны дыялог і угоду з Захадам? Александр Кваскоўскі, палітычны аглядальнік выдання «Позірк», з намі на відэасувязі дапаможа разабрацца у гэтых супярэчных заявах і дзеяннях вышэйшага кіраўніцтва Беларусі. Вечар добры вам. Добрый вечар. Добрый вечар. Так, пачнем все-таки ад Статкевіча. Не ад глыбокай палітыкі, а вось ад гэтых ягоных эскападаў у бок свайго палітычнага апанента. На вашу думку, вось, гэта свядомая дэзінфармацыя ці ўжо проста іншы ўзровень палітычнай рыторыкі Александра Лукашэнкі, ну, настолькі адкрытую непраўдзівыя рэчы казаць публіцы? Тут відавочна, што вось Статкевіч як фігура, як асоба Лукашэнку раздражняе, торгае, так бы мовіць. Я тут дзве прычыны бачу. Па-першае, Статкевіч зламаў Лукашэнкаву гульню сваёй воляй, сваёй мужнасцю, сваім гераізмам. Ён усё ж такі дамогся таго, каб застацца ў краіне, як ён і хацеў. Праўда, дарагой цаной, як мы ведаем, у яго быў інсульт, але зламаў гульню, перамог сістэму, і Лукашенко яму гэта не можа дараваць. Гэта адзін момант. А другі момант, на маю думку, палягае на тым, што Статкевіч стаў такой культавай фігурай, сапраўдным героем. І Лукашэнку гэта таксама бесіць, ён гэта не можа дапусціць. І вот адсюль усе гэтыя, мякка кажучы, непраўдзівыя заявы. Быццам хацеў нешта ўзрываць Статкевіч, хацеў забіць прэзідэнта, як сказаў Лукашенко. То бок ён хоча яго дэманізаваць, хоча паказаць, што гэта нейкі забойца, гэта тэрарыст і гэтак далей. Так бы мовіць, дэгераізаваць вось гэта сапраўднага змагара за свабоду Беларусі. Ну, канешне, гэта марныя высілкі. Я не буду нават разбіраць гэту хлусню. Так ці іначай, Статкевіч, я б сказаў ужо, ён увайшоў у пантэон герояў Беларусі. А вось Лукашенко, колькі б ён не выкручваўся, ўсё адно ён уводзіў гісторыю Беларусі як дыктатар, як узурпатар, які да апошняга трымаецца гэтымі пасінелымі пальцамі за ўладу. Александр, звяртаю увагу таксама, як назваў Статкевіч Лукашенка. Ён проста сказаў: выратавалі мужика. Гэта адзінае акрэсленне. А таксама даволі фамільярна назваў яго проста Коля замест Мікалай. Але непакоіць тут яшчэ адзін факт. Калі такое стаўленне да сваіх палітычных апанентаў Лукашенка паказваў заўсёды, то тут яшчэ паўстае пытанне, ці за гэтымі непацверджанымі галаслоўнымі абвінавачаннямі не пойдзе далей, напрыклад, новая крымінальная справа ў дачыненні спадара Статкевіча? Ну, канешне, ўсяго можна ад гэтай улады чакаць, але ўсё ж такі мне здаецца, што вось гэты кейс Статкевіча, ён занадта гучны. Я думаю, што і на ягонае вызваленне, на тое, што ў выніку Статкевіч апынуўся дома, не толькі паўплывала ягоная хвароба. Дарэчы, што тычыцца хваробы, вось Лукашенко хоча падкрэсліць, які ён міласэрны, але я згадваю, як у свой час Наталля Эйсмант, ягоная прэсавая сакратарка, казала, што калі даклалі Лукашэнку, што вось у такім цяжкім стане Статкевіч, дык той асабіста загадаў пакласці яго ў шпіталь. Хацела
прэсавая сакратарка нібыта гуманізм вялікі падкрэсліць, а мне тут, прабачце, згадваецца такі стары анекдот, а мог бы і брытвай паласнуць. Я думаю, што баяўся найперш Лукашенко, ён калі кажа, што не дай бог памёр бы ў турме, тут ён шчыра даволі кажа, таму што не таму, што шкада Статкевіча, а таму, што баіцца Лукашенко, што гэта можа кепска паўплываць вось на хаду гэтай вялікай дамовы, якую ён хоча заключыць з Трампам. Так што я думаю, што цяпер вось усё ж такі гэта сітуацыя са Статкевічам, яна на прыцэле і ў амерыканскіх перамоўшчыкаў, таму спадзяюся, што ўсё ж такі да новай крымінальнай справы не дойдзе. Раз вы ўжо прыгадалі пра вялікую угоду з ЗША і паміж ЗША і Беларусю, польскія медыі днямі зрабілі публікацыю. Ну, на маю думку, цікава, што лічыце вы, трошкі такі фантастычны сцэнар акрэслілі, што нібыта ключавым элементам гэтай вялікай угоды паміж Вашынгтонам і Менскам будзе зусім нават не калій, а нафта. Нібыта у Беларусь будзе патрапляць амерыканская нафта з Венесуэлы, а таксама азербайджанская нафта праз расійскі трубаправод «Дружба». Вось для вас, я разумею, вы не эканаміст, тым больш не нафтавік, але вось для вас гэта спекуляцыі, ці все-таки реально магчымы такі план? На першы погляд, сапраўды, гэты план выглядае фантастычна, але вось давайте згадаем, хіба хтосьці год таму мог, напрыклад, уявіць сабе, што Трамп, кіраўнік самай магутнай у свеце дзяржавы, патэлефануе Лукашэнку з борту самалёта, калі ён ляцеў там на Аляску на сустрэчу з Пуціным. Ці што той жа Трамп запросіць Лукашэнку, нейкага для яго далёкага, незразумелага балотнага дыктатара, у сваю раду міру, і нават нібыта ў Фларыду. Ну, тут мы ўжо не ведаем, ці гэта ўжо Лукашенко трошкі ад сябе дадаў, ці можа і сапраўды. Ну, карацей кажучы, Трамп, ён, уся ягоная палітыка, яна такая, гэта ломка шаблонаў, гэта нешта такое на мяжы вар'яцтва, але калі ён А Трамп, мы ж бачым, ён прагны да рэсурсу. Лукашенко сёння, дарэчы, вось там на адкрыцці гэтай паліклінікі нейкай у Мінску пахваліў Трампа за тое, што, маўляў, вось гэта такі сапраўдны круты мужик, які не ўтойвае сваіх намераў, не пляце там нейкія фразы пра дэмакратыю і гэтак далей. Ён кажа, мне патрэбна нафта. І сапраўды Трамп гэта дзялок цынічны, дзялок з такой хваткай вельмі моцнай, і калі уявіць сабе, што ён зацікавіцца беларускім каліем і вось гэтай нафтавай схемай, то, канешне, ён будзе перці як танк. І хоць я сапраўды не эканаміст, але я згадваю, што былі ўжо прэцэдэнты, і гэта добра вядома, што ў свой час, пасябраваўшы з Чавесам венесуэльскім, кіраўніком Лукашенко, дамовіўся, і доўгі час, некалькі гадоў, ішла ў Беларусь венесуэльская нафта. Так што вось гэты маршрут праз акіян, ён ужо выпрабаваны. І яшчэ болей, я хачу згадаць, што падчас першай кадэнцыі Трампа сюды прылятаў тагачасны дзяржсакратар Майк Помпео. І тады якраз Лукашенко быў на нажах з Масквой, тая перакрыла нафтавы кран, і дамовіліся якраз пра пастаўкі амерыканскай нафты. І нават да гэтых вось жнівеньскіх пратэстаў 2020 года два танкеры, калі не памыляюся, паспелі прыйсці тую ж самую літоўскую Клайпеду. Так што такія прэцэдэнты ўжо былі. І таму я думаю, што я б не перакрэсліваў такую магчымасць у прынцыпе. Хоць на сёння яна даволі малаімаверная. Так, ну вось цікава чаму, бо пакуль што выглядае такім разе гэтая угода вельмі амбітна і перспектыўна для Беларусі, але разам з тым сёння мы даведаліся пра тое, Алесь Бяляцкі сёння наш адзін з двух нобелеўскіх лаўрэатаў, даведаліся пра тое, што і ў яго быў ануляваны пашпарт. Уявім, што яшчэ і Светлана Алексеевич таксама не можа вярнуцца дадому у Беларусь, таксама наш нобелеўская лаўрэатка. Вось ці не выглядае гэта так, што ўнутраная палітыка Менску проста супярэчыць усім гэтым спробам нармалізацыі адносінаў з Захадам, ЗША у тым ліку? Ці думаеце, для ЗША нават вось такія
ляпы ва ўнутранай, назовем это ляпы як мінімум, так, ва ўнутранай палітыцы, як са Статкевічам сённяшняй заявы і з Бяляцкім, няўжо яны не будуць уплываць на пазіцыю ЗША і не перашкодзяць? Так, магчыма, гэтаму дыалогу ўзнікае пытанне, дык навошта ўлады хочуць аднаго, а робяць іншае? Что тычыцца нобелевскіх лаўрэатаў, ведаеце, кіраўніцтва любой іншай, нармальнай, скажем так, дзяржавы, а не дыктатуры, яно б ганарылася, што аж два нобелевскія лаўрэаты менавіта людзі з Беларусі. І я згадваю, што некалі Лукашенко, збіраючы пісьменнікаў, казаў: «Вось, пакладзіце мне там на стол вайну і мір, я вас аддзячу тады па поўнай праграме», маўляў. І разам з тым, вось калі спачатку Святлана Алексіевіч, а потым Алесь Бяляцкі атрымалі нобелеўскія прэміі, яны апынуліся людзьмі, якія гэтаму рэжыму не пад нос, супраць шэрсці, менавіта праз іх палітычную пазіцыю. Гэта першая частка майго адказу. Што ж тычыцца таго, як, дарэчы, вось чаму анулююць пашпарты? Мне здаецца, што гэта такая дробязная подласць рэжыму. Таму што і так жа гэтых людзей выкідаюць за мяжу, фактычна не даюць ім вярнуцца ў краіну, але ж вось хочацца яшчэ атруціць ім жыццё, нават у такіх рэчах, ускладніць жыццё за мяжой, якое і так не салодкае. І тут я не ведаю, ці гэта сам Лукашенко такія загады аддае. Можа, не абавязкова ён, можа, гэта, так бы мовіць, на ніжэйшых паверхах сістэмы. Мы ж ведаем, што там хапае такіх садыстаў і помслівых людзей. Сама сістэма такая, вось, яе сутнасць, гэта помслівая такая дробязнасць. І, прабачце, і таму тут няма чого дзівіцца. Мяне толькі здзіўляе, няўжо Лукашенко не разумее, што вось ён такім чынам сабе дадае матэрыялу для таго, каб гэты вось быў выпісаны ордэр Гаагскім судом. Ну а што тычыцца амерыканцаў, то мы ж бачым, што цяперашняя адміністрацыя, яна не сказаць, каб надта ўжо змагалася за правы чалавека. Хоць трэба аддаць належнае Коулу, ён пакрысе і такія патрабаванні. Я маю на ўвазе Джона Коула, спецпасланніка Злучаных Штатаў у Беларусі. Ён пакрысе ставіць і гэтае пытанне перад Лукашэнкам, вось у прыватнасці, калі казаць пра апошнюю па ліку, спадзяюся, у прынцыпе не апошнюю групу палізняволеных, то, як вядома, большасць пакінулі ў краіне. Таму я думаю, што на наступным этапе, магчыма, Коул з падачы беларускай апазіцыі гэта пытанне паставіць пра пазбаўленне пашпартоў. Ну а пакуль гэта таксама можа быць опцыя для торгу Лукашэнкі. Добра, не будзем адбіраць пашпарты, але вы нам дайце тое і тое.